13 мая 2000 года вецер над стадыёнам у Шуміліне хіба не быў такім пранізлівым, як і сёння. Тут не было ні мура, ні алтара, была толькі зямля, вытаптаная футбалістамі і вялікая вера. Новапасвечаныя святары, якія толькі што атрымалі прэзбітарскае пасвячэнне ў віцебскай катэдры святой Барбары, унеслі на руках фігурку Маці Божай Фацімскай. Сярод іх ішоў і малады ксёндз Олег Буткевіч. Тады яны марылі пра сцены. Яны не ведалі, што гэтыя сцены будуць чакаць 26 гадоў і што праз чвэрць стагоддзя давядзецца адчыняць таму, хто стаіць у тым самым шэрагу святароў. Але гэта будзе потым. А пакуль стадыён, ружанец і малітва. 13 мая 2026 года. Гадзіннік прабіў 6 вечара. Сотні вернікаў замерлі ля ўваходу ў касцёл Маці Божай Фацімскай. Вялікі будынак, які калісьці быў домам культуры імя Леніна, нарэшце гатовы стаць тым, для чаго яго паклікаў Бог – домам малітвы. Вось ён, цэнтральны момант, да якога ішлі гадамі. У руках біскупа віцебскага Олега Буткевіча сімвалічны ключ. На працягу дня, пачынаючы з 15 гадзіны, у бакавой капліцы трывала адарацыя на свяцейшага сакраменту, вяночак да Божай міласэрнасці. Вернікі маліліся на ружанцы, адпраўлялі маёвае набажэнства. Душа рыхтавалася, але галоўнае чакала за гэтымі дзвярыма. Біскуп Олег 3 разы стукае ключом. Гэта не проста рытуал, гэта ўваходжанне жывога Бога ў прастору, якую людзі будавалі для яго. Дзверы адчыняюцца, касцёл нараджаецца. Пачынаецца сакраментальны чын, які цягнецца яшчэ з часоў ранніх хрысціян. Біскуп асвячае ваду, але галоўнае наперадзе. Мы сёння дзякуем Богу і просім, каб той пачатак, тыя карані, якія былі за гэты час закладзеныя на гэтай зямлі, каб яны пачалі прыносіць свой багаты духоўны плён. Гэтая зямля, якая праз столькі год павінна была вярнуцца, прыняць на сябе Божую ласку, усвядоміць прысутнасць Божую і запрасіць Бога да сябе. Гэты перыяд, напэўна, быў патрэбны для таго, каб святыня сфармавала жывы касцёл. Гэта асаблівы алей, міра, асвечаная самім біскупам падчас імшы хрызма. Сёння гэтыя муры, якія памятаюць савецкія сцягі, становяцца целам Хрыстовым. Не ў літаральным, а ў містычным сэнсе. Алей уцякае ў поры цэглы. Гэта знак. Ласка назаўжды ўвайшла ў гэты дом. А вось самае інтымнае і магутнае. Біскуп налівае міра на каменны алтар. Алтар – гэта сэрца касцёла, гэта Хрыстос. Пакуль біскуп робіць кругавыя рухі алеем па пліце, у гэты момант нябёсы і зямля сустракаюцца. Перш чым запаліць святло, распальваецца кадзіла. Дым уздымаецца пад скляпенні. Гэта малітва парафіян, якая ўзносіцца да Пана. Кадзілам абкурваюць сцены, якія толькі што былі памазаныя алеем. Гэта дзеецца для таго, каб адлучыць гэтае месца ад усялякага зла і прысвяціць яго небу. Алтар памазаны, але яшчэ голы, як зямля да стварэння. І вось пад гук малітвы сёстры рассцілаюць вялізнае белае палатно. Яно ляціць у паветры крыло анёла і мякка апускаецца на камень. Засціланне алтара белым абрусам – гэта самы глыбокі вобраз ва ўсім чыне. Белы – колер Божага валадарства, чысціні і радасці. Абрус – знак апошняй вячэры, калі Хрыстос праламіў хлеб і падаў яго апосталам. Гэта знак таго, што ад сёння тут будзе адбывацца Еўхарыстыя. Тут, на гэтым камені, на гэтым абрусе, хлеб і віно будуць станавіцца целам і крывёю Хрыста. Запальваюцца свечкі на алтары і сталае святло, якое ад гэтай хвіліны ніколі не павінна патухнуць. Гэта знак вечнай прысутнасці Бога ў найсвяцейшым сакраменце. Першае, што робіць чалавек, уваходзячы ў цемру, запальвае святло. У гэтым чыне святло – сімвал Хрыста, які кажа пра сябе: «Я святло свету».
Традыцыя касцёла загадвае, у алтар новай святыні укладваюцца рэліквіі мучанікаў або святых. У алтары Шумілінскага касцёла змешчаны каштоўныя рэліквіі святых Жасінты і Францішка Марту, тых самых пастушкоў з Фацімы, якім аб'явілася Маці Божая. Побач з імі кавалак дуба, на якім паводле падання з'явілася Найсвяцейшая Панна. Напрыканцы імшы ксёндз-канонік Аляксей Ляшко зачытвае акт аб пасвячэнні касцёла, дакумент, які замацоўвае ў зямным законе тое, што толькі што адбылося ў небе. А затым гучыць дэкрэт біскупа Олега Буткевіча, што пробашчам асвечанага касцёла Маці Божай Фацімскай у Шуміліне прызначаецца ксёндз Евгеній Шымановіч. Імша скончана, але на вуліцу выходзіць ружанцовая працэсія. Фігурка Маці Божай плыве вакол мураў, якія сталі домам Божым. Вернікі ідуць з ружанцамі ў руках, абыходзячы асвечаны касцёл. Гэта ўжо не просьба, гэта падзяка. Дваццаць 6 гадоў чакання, адзін вечар асвячэння, 3 удары ключом, кроплі міра на камені, белы абрус, што ляціць у паветры, і ціхі шэпт ружанца. Шуміліна стала на калені перад тым, хто ёсць жывы. Гэта не канец будаўніцтва, гэта пачатак вечнасці.